избавление. Народила Дева Мати у бядоте, у повецы, у недостатку, у хлопоте. И над гэтым Божа Маці бедавала, і калышучы дзіцятка так спявала. Спи, мой миленький сыночек, збаўца свету, выбачай, мой голубочек, беднасць гэту. Няма чым цябе, нябожа, прыкрываць, твае ручанькі прыгожа спавіваць. Не пагардзіў ты прыйсці так на свет гэты, у сукеначку мяне ты не адзеты. Толькі сенцам тут цябе я атуляю, невыгоды можа гэтым больш спраўляю. Толькі сенцам тут цябе я атуляю, невыгоды можа гэтым больш спраўляю. Ночкаю тихой голос к нам летит. Гляньте, як зорка у небе зихотить. Что за ясность, за променье, белым анёлы оденье радостно пяют. Что за ясность, за променье, белым анёлы оденье радостно пяют. Божую вестку обвещаем вам, в Бетлей спешайте, Бог родился там. В ясельках ляжить на сене, у пялёнках без оденья, от зимна дрыжить. В ясельках ляжить на сене, у пялёнках без оденья, от зимна дрыжить. Дружно побегли пастушки в Бетлей, збаўцу убачить, як мага хутчэй. Як анёлы рассказали, знайшлі Бога, привіталі, отдали поклон. Як анёлы рассказали, знайшлі Бога, привіталі, отдали поклон. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Ано з вами. І з Духом Твоїм. І
пайшлі пастухі, спяшаючыся, і знайшлі Марыю і Юзафа, і немаўля, якое ляжала ў яслях. Гэтымі словамі антыфоны Нового, дорогие браты и сестры, распочинаем наш удел у святой имши вигилийной со свята святой сямьи Иисуса, Марии и Юзафа. У святой сямьи мы збираемся у гэтым святым месцы, у нашей парафіяльнай святыні, як одна Божая сям'я, каб прославлять нашего небесного Айца. Усе радостные, сумныя і слаўныя таямніцы нашых сем'яў прадставім Пану. Напэўна, няма сярод нас нікога, хто не хацеў бы нейкіх пераменаў у сваёй сям'і. З усімі нешта не так, нешта не тое. І сёння занесем гэты боль, усе нашы праблемы і пакінем перад Панам. Паглядзім на радасць, спакой і парадак святой сям'і з Назарэта, каб хоць крыху перанесці гэты прыклад у нашыя дамы і ў нашыя сем'і. Падчас гэтай святой імшы малюся за памерлага Вайткун Станіслава ў 21-ю гадавіну ад яго смерці, каб добры Бог далучыў яго да сям'і збаўленых у небе. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя недасканаласці і грахі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Деля великой воли Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Айца, які береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і світу, прийми моление наше, який сядеш праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Ти дав нам святую сям'ю як приклад. Учені просим, каб мы, злученные взаимной любовью, наследовали ее цноты у наших семьях и праз гэта досягнули вечной радости у Твоим небесным доме. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен.
Читание книги мудрости Сираха. Пан узвысіў айца перад дзецьмі, а маці даў уладу над сынамі. Хто шануе айца, той чыніць уміласціўленне за грахі, а хто шануе маці сваю, той быццам скарбы збірае. Хто шануе айца, той будзе цешыцца дзецьмі, і ў дзень малітвы сваёй будзе пачуты. Хто шануе айца, будзе доўга жыць, а хто паслухмяны пану, той будзе пацехай для маці сваёй. Дзіця, падтрымлівай свайго айца ў старасці і не засмучай яго ў жыцці ягоным, калі нават пакіне яго розум. Будзь паблажлівым, не пагарджай ім, будучы ў паўнаце сваёй сілы, бо міласэрнасць да айца не будзе забыта, будзе выкупленнем за грахі твае. Гэта Слова Божае. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягоними шляхами. Плён працы рук своих будешь споживать, будешь счастливый и добро тебе будет. Счастливый кожный, хто боится Пана. Жонка твоя, як уроджайная виноградная лоза, в стенах дому твоего, сыны твои, як оливные паростки, вокруг стола твоего. Счастливый кожный, хто боится Пана. Вось так будзе благословленный человек, який боится Пана. Няхай благословить тебе Пан Сиону, и убачиш добробыт Єрусалима во всі дні життя свого. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Читание послания святого апостола Павла до Колоссянаў. Браты, апраніцеся ж, як выбранцы Божыя, святыя і ўмілаваныя, у шчырую міласэрнасць, дабрыню, пакору, лагоднасць, даўгацярплівасць, церпячы адно аднаго і даруючы сабе ўзаемна, калі хто на каго мае крыўду. Як Пан дараваў вам, так і вы. А панад усім гэтым апраніцеся ў любоў, якая ёсць повязю дасканаласці. І няхай валадарыць у сэрцах вашых спакой Христовы, да якога вы пакліканыя ў адным целе, і будзьце удзячнымі. Слова Христа няхай жыве ў вас ва ўсёй паўнаце. З усёй мудрасцю навучайце і настаўляйце адно аднаго псальмамі, гімнамі і духоўнымі песнямі, з удзячнасцю спяваючы ў сэрцах вашых Богу. І ўсё, што б вы не рабілі словам ці ўчынкам, усё рабіце ў імя Пана Езуса, дзякуючы праз Яго Богу Айцу. Жонкі, падпарадкоўвайцеся мужам вашым, як належыць у Пану. Мужы, кахайце жонак і не будьце суровымі да іх. Дзеці, будьце паслухмянымі бацькам вашых ва ўсім, бо гэта падабаецца Пану. Айцы, не раздражняйцеся дзяцей вашых, каб яны не падалі духам. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя,
Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Нехай володарить у серцях ваших спокой Христовий. Слово Христа нехай живе у вас во всей полноте. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Калі мудрацы адышлі, вось анёл пана з'явіўся Юзафу ў сне і сказаў: «Устань, возьмі дзіця і маці яго і ўцякай у Егіпет, і будзь там, пакуль не скажу табе, бо Ірад будзе шукаць дзіця, каб загубіць яго». Ён устаў, узяў дзіця і маці яго ноччу і пайшоў у Егіпет. І быў там да смерці Ірада. Так збылося сказанае панам праз прарока: «З Егіпту паклікаў я сына майго». І калі Ірад памёр, вось анёл пана з'явіўся ў сне Юзафу ў Егіпце і сказаў: «Устань, возьмі дзіця і маці яго, ды ідзі ў зямлю Ізраіля, бо памерлі тыя, хто хацеў забіць дзіця». Ён устаў, узяў дзіця і маці яго і прыйшоў у зямлю Ізраіля. Але пачуўшы, што ў Юдэі валадарыць Архілай замест бацькі свайго Ірада, пабаяўся ісці туды. І, атрымаўшы ў сне наказ, пайшоў у галілейскую зямлю. Прыйшоўшы, пасяліўся ў горадзе, які называецца Назарэт, каб збылося сказанае прарокамі, што ён будзе названы Назаранінам. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Милованы ў Христе Пану, браты і сёстры, сённяшняе свята святой сям'і, якое ўжо распачалі вігілійнай гэтай святой імшой перажываць, нагадвае нам пра тое, што мы, нашыя сем'і, павінны будаваць на ўзор святой сям'і з Назарэта. Хрысціянская сям'я – гэта супольнасць веры, надзеі і любові. Менавіта сямейнае жыццё, якое створана на ўзор жыцця Марыі, Юзафа і Езуса, павінна быць жыццём у любові. Такой любові, якая гатовая дараваць і заўсёды ісці на ахвяры дзеля іншых. Важная гаворка ідзе пра такую любоў, якая менавіта здольная пакінуць усё і вярнуцца да пачатку, пачаць нанова тое, што было, можа, разбурана чалавечай слабасцю, грахом. Часам у сям'і, у шлюбе, асабліва калі справы ідуць не вельмі добра, трэба вярнуцца да пачатку, да таго дня, калі заручаныя, закаханыя сказалі адзін аднаму наступныя словы: «Бяру цябе у мужы, у жонкі, і абяцаю табе любоў, вернасць і пашану, і што не пакіну цябе, пакуль смерць не разлучыць нас». Часам, перажываючы пэўныя крызісы ў сям'і, менавіта трэба вярнуцца да таго дня, калі закаханыя, заручаныя запрасілі Бога ў сваё жыццё, кажучы: «Дапамажы мне, Божа, і маёй сям'і». Паважаныя, часам трэба вярнуцца ў той дзень, калі прасілі Бога асвяціць і ўмацаваць любоў, каб зноў знайсці там Езуса. Гэтак жа, як Марыя і Юзаф, якія вярнуліся ў Єрусалім, каб знайсці Езуса, яны пакінулі сваякоў, сваіх родных, іншых пілігрымаў, не заўважаючы дзесяткаў кіламетраў, якія ім давялося пераадолець, каб знайсці Езуса.
Гаворка ідзе таксама пра любоў, якая гатовая прынесці значна большыя ахвяры. Ахвяру можа з уласнага жыцця. І такая любоў найбольш вядомая тым, хто адмовіўся ад сваёй кар'еры, каб прысвяціць сябе стварэнню сям'і, выхаванню дзяцей. Такая любоў найбольш вядомая тым, хто цалкам прысвяціў сябе дагляду за хворым мужам ці жонкай або дзецьмі-інвалідамі. Христос паказвае нам прыклад такой любові, паказаў ужо, памёршы на крыжы за ўсю чалавечую сям'ю. Ён хацеў прыйсці ў свет і расці ў святой сям'і, сям'і Юзафа і Марыі. І ў гэтым сямейным жыцці не можа быць любові, калі хтосьці спрабуе пабудаваць гэтую сям'ю без Хрыста. Менавіта хрысціянская сям'я, у якой адбываецца належная рэалізацыя гэтай супольнасці, называецца хатнім касцёлам, пра які не раз мы ўжо чулі, гэта супольнасць вернікаў. І гэтак жа, як увесь касцёл пакліканы несці Божую любоў і міласэрнасць тым, хто мае патрэбу праз канкрэтныя дзеянні, так і сям'я. Гэты хатні касцёл пакліканы абвяшчаць Божую любоў і міласэрнасць, пачынаючы з сябе. І такім чынам быць гэтым знакам Божай прысутнасці ў свеце для іншых людзей. Жыццё касцёла сапраўднае і праўдападобнае, калі яно робіць міласэрнасць сваім пасланнем, поўным перакананнем. І гаворка ідзе пра тое, каб быць сапраўдным касцёлам, гэтай святыняй, у якім кожны знойдзе Езуса. Калісьці Арыген напісаў, каментуючы евангельскі урывак, яны з болем шукалі Сына Божага. Ці яны яго знайшлі? Менавіта ў святыні, бо там можна знайсці Сына Божага. І калі, паважаныя, шукаем Сына Божага, спачатку трэба шукаць яго ў святыні. Ідзі туды, і там знойдзеш Хрыста. Слова і мудрасць – гэта значыць, знойдзеш самого Сына Божага. Паважаная, сям'я, якая з'яўляецца хатнім касцёлам, малой гэтай супольнасцю, павінна жыць так, каб спачатку кожны з яе членаў мог лёгка знайсці ў ёй Хрыста. А потым і ўсе астатнія, хто мае доступ да гэтага малога касцёла, таксама маглі знайсці ў ёй самога Збаўцу. Міласэрная любоў у чалавечых адносінах ніколі не застаецца аднабаковым дзеяннем або працэсам. Нават у тых выпадках, калі ўсё здаецца такім, што, можа, адзін бок дае, а другі толькі атрымлівае, бярэ, як, напрыклад, у выпадку лекара, які лечыць, настаўніка, які вучыць, бацькоў, якія падтрымліваюць і выхоўваюць сваіх дзяцей. На самой справе, першы бок заўсёды з'яўляецца тым, хто атрымлівае вялікі дар. Аднак абвяшчэнне Божай міласэрнасці не можа абмяжоўвацца прыгожымі толькі словамі, якія не падмацоўваюцца прыгожымі справамі. Абвяшчэнне Божай міласэрнасці, Божай любові ажыццяўляецца перш за ўсё праз канкрэтныя дзеянні, праз прабачэнне, прымірэнне, узаемную дапамогу, сумеснае крочанне да Бога, вяртанне да пачатку, каб знайсці самога Езуса. І мы павінны адмовіцца ад сваёй упартасці, ад, можа, якісьці сваіх уласных перспектываў, каб быць на правільным шляху. Усё гэта свайго роду ахвяра, аддача сябе іншым. Але менавіта пра такую любоў казаў і вучыў Езус Христос. Яго словы былі пацверджаны канкрэтным учынкам, ахвярай на крыжы. Будзем прасіць добрага Бога, каб учыніў нашыя сем'і, нашае асяроддзе адзіным, напоўненым Богам, сапраўднай школай Езуса і такой маленькай святыняй, гэтым хатнім касцёлам. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі,
усього бачного і небачного, і у єдиного Пана Єсуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайця народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, нествореного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося. І Он для нас, людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба, і вціловився от Духа Святого, з Деви Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понтськім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, поводле Писання, і взошел на небо, сядеть праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і Його владарство не буде конца. Віру у Духа Святого, Пана і Животворцю, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків. Віру у один святий католицький і апостольський костел, визнаю один хрест для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Про заступництво святої сім'ї узнесем наші просьби до Отця Небесного, який збирає нас у одну сім'ю. Молимся за святого Отця, біскупів, святарів, каб яны обороняли годность и святость кожной семьи. Тебе просим. Молимся за нашу Ойчину, каб справедливые законы сприяли развитию семейного життя. Тебе просим. Молимся за суженцев, які переживають кризис, каб Бог дав їм силу для пробачення і поєднання. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся об житті вічного володарстві небесним для померлого Станіслава Войткун у 21-ю годовину від його смерті. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наші сім'ї, каб праз узаємную любов батьків і дітей яны наслідували святую сім'ю. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Може, вислухай наші молитви і про заступництво Маті Божої і святого Юзефа, а дари нас Твоєю ласкою, праз Христа, Пана нашого. Амин. Сёння у Бетлеем, сёння у Бетлеем, дивная новина. Пречиста дева народила сына. Христос родился, Бог об'явився, ангели славять, судна співають, пастушки грають, вол заслон вітають, у дитяті Бога знають. Марія, матка, дитятка п'ястує. І святий Юзеф Єзуса гадує. Христос родився, свят явився, ангели славять, судна співають, пастушки грають, вол заслон вітають, у дитяті Бога знають. Молитесь, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костю. Боже наш Отче, складаючи Тобі гэтую ахвяру милостивлення, покорно Тебе просим, каб про заступництво Богородицы Панны и святого Юзефа Ты одарил наши семьи Твою ласкою и супокоем, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце, узносим их до Пана.
Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче ўсемагутны, вечны Божа, о прастаямніцу уцелаўлёнага слова зазяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі ім узнесены да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моца і Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ў тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў неба ўшэсця, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых
братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твоей душоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Твоё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутный у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы могли стать детьми Божьими, тому полной удячности осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні наші, да памажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокойно, мужчина. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Дева святая, Сына колыхала, в счастье безмерным тихенько спевала. Люли, люли, ляй, ты мое дитятко, люли, люли, ляй, кветка немовлятка. Люли, люли, ляй, ты мое дитятко, люли, люли, ляй, кветка немовлятка. Анёлы Божи радостно спевают, песней пригожей дитятка витают.
радостью людям сердце наполняйте. Люли, люли, ляй, збавца наш чаканы. Люли, люли, ляй, для нас Богом даны. Люли, люли, ляй, збавца наш коханий. Люли, люли, ляй, для нас Богом даны. Бог прийняв людське тіло, веселиться, каже сміло. Для Його ми заспіваймо і на лірах заіграймо. Хвала, хвала, громадою заспіваймо, і як Богу хвалу даймо, всемогутному дитяті і Марії Його маті. Хвала, хвала, всемогутному дитяті і Марії Його маті. Хвала, хвала. Молимся. Милосердный Отче, Ты умацовал нас небесным сакраментом. Учини просим, как мы верно наследовали приклад святой семьи, и после клопотов гэтага веку разом з ёй удзельнічалі ў радасці вечнай. Праз Христа Пана нашага. Амен. 27 снежня свята святого Яна Евангелиста, і ў гэты дзень адбываецца благаслаўленне віна. Паводле традыцыі святы Ян благаславіў келіх, у якім было атручанае віно, і такім чынам учыніў яго ад атруты. Атрута – гэта сімвал ненавісці. Таму віно святога Яна няхай заахвочвае нас да ўзаемнай любові, да якой асабліва заклікаў гэты апостол. Просім аб благаслаўленні прынесенага віна, каб яно нагадвала нам аб тым, што мы павінны ўзрастаць ва ўзаемнай любові, таму што Бог ёсць любоў. Благословленный Ты, Пане Боже, сусвету, бо дякуючи Твоей доброні мы атрымалі віно, плод виноградной лозы и працы рук людских. Твой одинородный Сын, а наш Пан Иисус Христос выбрал вино як знак нового заповету. Просим Тебе, благослови гэтае вино и праз заступніцтва святого Яна Евангелиста захавай нас ад усялякай небяспекі, а дары нас узаемнай любов'ю и дапамажы нам жыць у спакоі і згодзе. Праз Христа Пана нашага. Амен. Як прибігли пастухи у Бетлеєм, заспівали пісню, що і ми п'ємо. Хвала на вишинях, хвала на вишинях і спокой на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. І з поклоном кланялися всі йому, отдали пошану Богу нашому. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. Дякую за супольную молитву. Примите с верой Божие благословление. Пана з вами. І
и с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Народился Иисус Христос в ясельках малых. Хвала Богу на вышинях, спокой на земли. Глория, Глория, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Серцем радостно приймаймо гету новину, годна хвалу Богу даймо збавці нашому. Глория, Глория, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Теперь и заўсёды, и на веки вечные. Амен. Святый Арханёле Михале, беражи нас у змаганні, будь нам обороною супраць спакусаў і пастак злого духа. Покорно просим, нехай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.